Гусеничная лента, перевернем може на гэты фото, покажем. Хтосьці ходзіць на паляванне, правда? Хтосьці таксама цікавае хобі, гарэлку п'е, хтосьці яшчэ чымсьці займаецца, а хтосьці займаецца мадэлізмам. У кожнага сваё хобі. Гэта вось танк Т-34, самы такі легендарны, правда, у кожным горадзе мы яго мальмаем, дзесьці які-небудзь помнік. Чалавек вучыцца супакою такому, ведаеце, адпачывае ад усіх іншых спраў і толькі займаецца гэтым, калі вось канкрэтна сядзеш і там некалькі гадзінаў будзеш прыклеіваць нейкія малыя дэталі. На пачатку гэта, канешне, раз'юшвае чалавека, наадварот, псуе яму нервы, але пазней чалавек уже пачынае так уваходзіць у такую медытацыю, можам гэта так назваць, і чалавек пачынае нават так адпачываць, расслабляцца і так прыемна яму робіцца. Як я пачаў займацца, адзін з маіх сяброў паглядзеў на гэта, кажа, здзіцянеў чалавек. Але сабраць такую мадэль, тым больш-менш добра пафарбаваць, зробіць усе гэтыя эфекты, ну, не кажды рабёнак зможа, правда, без дапамогі старэйшых людзей. Плюс гэта, ну, хобі, ну, не таннае.